Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Добрыя настаўнікі не забываюцца. Памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович павіншаваў з надыходзячым святам класнага кіраўніка прэзідэнта Беларусі. Бяжым усёй сям'ёй. У абласным цэнтры больш за 1000 чалавек прынялі ўдзел у гомельскім паўмарафоне. У Гомелі пачалася падрыхтоўка тэрыторыі да ўсталявання помніка маршалу Савецкага Саюза Канстанціну Рокасоўскаму. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Добрыя настаўнікі не забываюцца. Аб іх мы памятаем заўсёды. Памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович павіншаваў з надыходзячым святам класнага кіраўніка прэзідэнта Беларусі. Для Ольгі Чуяшковай выпуск Александрыйскай школы 1971 года стаў лепшым і самым запамінальным у жыцці. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Той самы 10 А 1971 года выпуску быў першым, які маладая настаўніца Ольга Чуяшкова ўзяла пад сваё крыло. Менавіта ў гэтым класе вучыўся наш прэзідэнт. Александрыйскай школе жанчына аддала 7 гадоў. Прызнаецца, першы выпуск, ён, як і першае каханне, незабыўнае. Кажа, гісторый было шмат, але ёсць тыя, якія засталіся ў памяці надоўга. Мы купили холодильник. И холодильник-то погрузили, а везти-то некому. Руки вожжи дали, и я не знаю, чего она испугалась. И она вот понесла. Да, и как раз перемена. И мои вышли на перемену. И они увидели, что, наверное, уже вместо лица у меня было белое пятно. И я уже и кричать не могла, и все, и уже не знала, что делать. Я и вожжи те бросила, и уже от страха тряслась. Я думала, все, конец мне. Вот. И выскакивают мальчишки. Саша повис на этих, как они там называются, на узде на это, и схватил. Сенкевич за оглобли. Столыпин тоже это самое. Спасли. Спасли свою наставницу. Рука Ольгі Чуяшковай пісала першую характарыстыку на будучага кіраўніка дзяржавы. З вядомым выпускніком бачылася і ў новым статусе. Нязменным, прызнаецца жанчына, застаўся голас. Сёння ім стаў памочнік прэзідэнта, які ад кіраўніка дзяржавы павіншаваў з надыходзячым прафесіянальным святам. Мне сегодня выпала очень важная миссия поздравить вас с наступающим праздником. И поздравить не только от лица Гомельской области, от себя лично, но и от очень важного человека, от вашего ученика, от президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко. Хорошие учителя не забываются. О них мы помним всегда. А падарунак той, аб якім жанчына марыла, кніга аб жыцці беларускага лідара з цёплымі словамі і пажаданнямі. Гэта той самы знак, што высокая пасада не нагода забываць тых, хто ўклаў частку сябе ў выхаванне і станаўленне. Учитель, наверное, это самый близкий человек после родителя, да? Потому что профессия учителя подразумевает, скажем так, помощь родителю. Это вот то внимание, которого, может быть, где-то не хватает, где-то, может быть, пускается. Учитель должен подхватить ребенка, вложить все то, что должно быть присуще настоящему человеку, специалисту, если хотите, и отправить его уже более подготовленным в жизнь. Поэтому, безусловно, профессия учителя, она есть, была и будет. Никакой машинный код, никакие искусственные интеллекты не заменят настоящего профессионала-учителя, как человека. У памяці сціраюцца даты, формулы, тэарэмы, але ніколі не забудзецца той, хто дапамог паверыць у сябе, хто натхніў марыць. Менавіта таму надыходзячае прафесіянальнае свята нагода сказаць дзякуй тым, хто даваў не толькі веды, але і падтрымку падчас жыццёвага станаўлення. Тацяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Перасоўная пляцоўка з разметкай і дарожнымі знакамі, а яшчэ 9 імправізаваных лакацый. Ад тэатра і школы да пошты і аўтазапраўкі. Праект грамадзянскіх ініцыятыў «Мабільны аўтагарадок Зебраленд» – адзін з 19 пераможцаў конкурсу бягучага года, што праводзіцца Гомельскай абласной асацыяцыяй мясцовых саветаў дэпутатаў сумесна з абласным саветам дэпутатаў. На вялікім дзіцячым свяце ў Жыткавічах пабывала і наша здымачная група. Я знаю дорожные знаки. А расскажи мне о знаках.
Ну, кирпич – это значит ход запрещен, там нельзя проехать. Вот этот вот знак – это значит там остановка автобуса. Если велосипед в красном кружочке, значит там есть запрещен. Пяцігадовая Палінка бойка расказвае пра дарожныя знакі і пра тое, як весці сябе на дарозе. Збіраецца зайсці ў кафэ, а яе сябры Дашкаляты Жыткавіч маюць на мэце заехаць на аўтазапраўку, а потым наведаць тэатр. Самастойна. Цяпер гэта магчыма. Праўда, ва ўмовах разгорнутай дзіцячай зоны мабільнага аўтагарадка «Зебраленд». Тут дзеці могуць адчуць сябе не толькі уважлівымі пешаходамі, але і ветлівымі водителями. Мы с дочкой пришли на открытие «Зебраленд», и ей здесь очень понравилось. Все ярко, красочно, а главное – полезно. Она уже запомнила, как правильно переходить дорогу, для чего нужен светофор и что обозначают дорожные знаки. Я считаю, что данный проект очень важен. Дети с раннего возраста учатся правилам безопасности. Огромное спасибо всем, кто организовал это. Клопат дарослых у накірунку навучання дзяцей правілам бяспечных паводзін на вуліцы выліўся спачатку ў карысную задумку, потым у праект грамадзянскіх ініцыятыў, які ў выніку атрымаў перамогу ў конкурсе. Кіраўнік ініцыятыўнай групы праекта Людмила Миранович прызнаецца, без парад і дапамогі калег-педагогаў і бацькоў-выхаванцаў ажыццявіць задуманае было б складана. А развитие этой инициативы будет в ближайшее, возможно, время. Мы хотим установить светофор, который дает настоящие сигнальные знаки. Мы хотим сделать на асфальтном полотне разметку, нанести ее красками. Мы хотим приобрести побольше детских колясок, машин, возможно, даже на аккумуляторных батареях, чтобы дети могли двигаться как по дороге. Тут спадзяюцца, «Зебраленд» стане і месцам заняткаў па бяспецы, і стартавай пляцоўкай для будучых дактароў, паштавікоў, выратавальнікаў, прадаўцоў і вадзіцеляў. Мабільны аўтагарадок плануюць разгортваць не толькі ў дзіцячым садку нумар 1, але і падчас гарадскіх і раённых святаў у райцэнтры. На жыткавіцкай зямлі мабільны аўтагарадок ўжо 4-й праект, рэалізаваны ў рамках конкурсу праектаў грамадзянскіх ініцыятыў. Видим радость и у родителей, и непосредственно у детей. Мы видим, как они активно используют все интерактивные площадки активными участниками, и это тоже идет на большую пользу. Хочу в целом сказать, что реализация гражданских инициатив, да, это своеобразный импульс для развития гражданского общества. То есть общественная деятельность, общественная активность, она направляется именно в позитивное, конструктивное русло. Мы видим, что это идет на пользу благоустройства нашего города. Актыўнасць стварае умовы для раскрыцця патэнцыялу кожнага чалавека, а гэта, ў сваю чаргу, садзейнічае устойліваму развіццю рэгіёна. Алена Траценко, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Жыткавіцкага раёна. Больш за 1000 чалавек прынялі ўдзел у гомельскім паўмарафоне. На старт выйшлі не толькі гамельчане, але і госці з Расіі. Сёлета стартавае месца размясцілася на набярэжнай ракі Сош. Удзельнікам былі прапанаваны 2 дыстанцыі – 21 і 7 кіламетраў для дарослых. Дзеці ж беглі да 1 кіламетра. Дарэчы, самому маленькаму удзельніку забегу 1 год и 7 месяцаў, а самому даросламу больш за 70 гадоў. Сегодня мы поучаствовали в семейном забеге с нашей дочкой Валерией, ей 2 годика. Пробежали 1 километр, нам очень понравилось. Будем участвовать дальше. Тебе понравилось, Лера? Сегодня я бежала 7 километров. Это мой не первый марафон. Я уже в этом году много где участвовала. И сегодня было все очень классно. Организация на высшем уровне. Я довольна. Традыцыйна атмасфера свята, падтрымкі і яднання ўдзельнікаў стварае незабыўныя эмоцыі, якія можна было пачуць на хвалі 101,3 FM. Прамую трансляцыю паўмарафона праводзіла радыё Гомель ФМ. Ну а на фінішы спартсмена ўжо сустракалі з медалём і прычым абсалютна кожнага. У Гомелі пачалася падрыхтоўка тэрыторыі да ўсталявання помніка маршалу Савецкага Саюза Канстанціну Рокасоўскаму. Паводле праекта сквер каля плошчы паўстання упрыгожаць 6 бетоннымі зоркамі. З'явяцца новыя лаўкі, заменяць плітку, а ўздоўж вуліцы Савецкай усталююць сучасны прыпыначны павільён. Запланавана і азеляненне. Высадзіць больш за 2000 хрызантэм і 24 клёны. Усю тэрыторыю абсталююць прыгожым асвятленнем. В концепции, разработанного Институтом Гомель-Граждан-проект, предусмотрено благоустройство территории, прилегающей к площади Восстания, на которой будет установлен памятник
маршала Константина Константиновича Рокоссовского. Знаменательно то, что маршал Рокоссовский был одним из командующих, который освобождал город Гомель. Поэтому символично же этот объект появится в городе Гомеле в день освобождения нашего Гомеля. 2025 год стаў для Гомеля сапраўды годам добраўпарадкавання. Ужо былі адкрыты пешаходны мост, які злучыў вуліцу Кірова і вуліцу Дворнікава. Аднавіліся сквер Арыстарха і сквер Сухога. На карце горада з'явіліся новыя скверы выратавальнікаў і энергетыкаў. А ў кожным раёне сучасная, шматфункцыянальная дзіцячая гульнявыя пляцоўкі. До конца текущего года планируется открытие еще одной площадки для людей с ограниченными возможностями. После реконструкции откроется пешеходный мост через улицу Баумана. А также в настоящее время проводятся работы по благоустройству территории вблизи площади Восстания. До конца текущего года будет выполнен капитальный ремонт 51 жилого дома. В настоящее время уже выполнены работы по ремонту асфальтобетонного покрытия на 143 дворовых территориях. Запланирована посадка 32 тысяч деревьев и 15 тысяч кустарников. Адкрыццё помніка Константину Рокоссовскому, які стане новым месцам памяці і адпачынку для гамельчан, запланавана на 26 лістапада, у дзень вызвалення горада ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Флікер ратуе жыццё. ДАІ запусціла рэспубліканскую прафілактычную акцыю, накіраваную на прыцягненне ўвагі да бяспекі пешаходаў, веласіпедыстаў і самакатчыкаў у цёмны час сутак. Рэйдавыя і тлумачальныя мерапрыемствы па вобласці ўжо стартавалі. Да вартавых дарог далучылася і наша здымачная група. Праблема гібелі і траўм людзей на дарогах з надыходам восені набывае асаблівую актуальнасць. Светлавы дзень скарачаецца, умовы надвор'я далёкія ад ясных і сонечных. Згодна са статыстыкай, за 9 месяцаў гэтага года з удзелам веласіпедыстаў і пешаходаў адбылося 107 ДТЗ, у якіх 12 чалавек загінула. З іх 7 былі без флікера ў цёмны час сутак. Если в темное время суток пешеход либо велосипедист используют светоотвращающие элементы, либо жилеты повышенной видимости, то они заметны для водителя на расстоянии примерно 150 метров. Если же пешеход либо велосипедист не обозначены светоотвращающими элементами, то, соответственно, водитель их заметит на расстоянии только около 30 метров. А этого расстояния недостаточно для того, чтобы избежать наезда. Падчас акцыі інспектарамі ўзмоцнены кантроль на дарогах. Асаблівая ўвага прафілактыкі і спыненню грубых парушэнняў правілаў дарожнага руху. Напрыклад, у цёмны час на веласіпедзе правяраецца, каб былі ўключаны. Спераду фара, якая выпраменьвае белае святло, ззаду чырвоны ліхтар. Першы удзельнік дарожнага руху, якога мы сустрэлі, ведае гэта дасканала. Я рекомендую всем использовать в темное время суток светоотражающие элементы, фонари, передние и задние, чтобы все горело, моргало в темное время суток, будет нам более безопасно всем. Па-за населенымі пунктамі веласіпедыст павінен быць апрануты ў адзенне павышанай бачнасці. Выключэнне ёсць рух па веласіпеднай дарожцы. Арсеній Барсукоў жыве ў Яроміна і кожны дзень ездзіць на веласіпедзе ў каледж. У цемры абазначаць сабе прывык, аднак сёння не разлічваў вяртацца дадому позна і жилет не ўзяў. Как обозначаете себя в темноте? Ну, тот же вот фонарь у меня на шлеме, светоотражатели, фонарь. Также при движении в темное время суток я одеваю жилет повышенной видимости, чтобы, соответственно, становиться видимым для других участников дороги. Сегодня оставил дома, думал, буду возвращаться пораньше. Ехал сегодня с утра, тоже было светло, так что вот поэтому оставил. На жаль, парушальнікі на дарогах не рэдкасць. Далёка не ўсе за гарадской рысай абазначаюць сябе, грэбаючы сваёй бяспекай. Галоўнае тут не проста пакараць, а растлумачыць і паказаць, навошта гэта трэба. І, вядома, уручыць флікеры ў падарунак. Срочно позвонили, попросили прийти на работу, забыл фликер на столе. За час рэйду сустрэлі і ўзорныя выпадкі. Як высветлілася, пешаход паралельна з'яўляецца вадзіцелем і цудоўна разумее, што флікер здольны прадухіліць наезд. Гэтаму ж вучыць і сваіх родных. Хотя бы незначительные светоотражающие элементы на сумку, на рукава, на карманы советую одевать, чтобы оно видно было. Потому что водителю гораздо проще заметить пешехода раньше, если у него есть светоотражающие элементы. Дети у меня выросли, дети у меня самостоятельно, но тем не менее тоже, да, они всегда, мы с детства их приучали. К счастью, у нас эти элементы все на кассах продаются. Акрамя кантролю на дарогах арганізавана шырокая інфармацыйная работа ў працоўных калектывах. Супрацоўнікі ДАІ актыўна ўзаемадзейнічаюць з дарослымі, дзецьмі і нагадваюць аб неабходнасці выкарыстання флікераў. Бліжэйшае надвор'е абяцае туман і дрэнную бачнасць, а таму клапаціцца аб сваёй бяспецы неабходна ўдвая. Алеся Заяц, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».
У Ветцы до Дня настаўніка открыли комплекс с музычным классом и 2 хореографичными залами. Навучэнцы местной гимназии – удзельники республиканских и международных конкурсов. Такі падарунок для іх – падзея важная и доўгачаканая. Аб вялікіх магчымасцях далей у сюжэце. Вось ён, новы музычны комплекс. Каля 20 гадоў на яго месцы стаяў пашкоджаны басейн, які не функцыянаваў. На рэалізацыю праекта па пераабсталяванні прыбудовы было выдаткавана каля 1,5 мільёна рублёў. Сёння гэта сапраўдны музычны кластар з 2 харэаграфічнымі класамі і вакальнай студыяй, што дае магчымасць займацца ў кружках любому жыхару горада и района. Учитель – это человек, который формирует и создает будущее. Действительно, в нашей стране делается очень много для создания и возможности получить высокое образование, чтобы наши дети стали высокообразованными, возможности раскрытия талантов в каждом учреждении нашего образования. Поэтому мы сегодня строим новые учреждения, дошкольные, школы строим, но объектам, которые уже отработали, даем через модернизацию новую жизнь. И это все для того, чтобы раскрывать новые таланты и подчеркивать у наших детей. За этим будущее. Беларусь, молодая раза мы. Ва установе адукацыі больш за 20 гадоў працуе узорная дзіцячая вакальная студыя «Фарсі». Яе вакалісты штогод становяцца пераможцамі абласных, рэспубліканскіх і міжнародных творчых конкурсаў, уладальнікамі прэзідэнцкіх прэмій і стыпендый. Сучасны абсталяваны па апошнім слове тэхнікі музычны клас педагогам і вучням быў проста неабходны. Студия называется «Фарси», потому что Фарасян, Сильва присвоили звание образцовое. И вот до сих пор подтверждаем каждые 3 года. 5 участников нашей студии – лауреат президентской премии. 4 именно обладатель свидетельства, одноразовая премия, а 1 участник именно грант, то есть получил стипендию от президента Республики Беларусь. Благодаря руководству нашей области вот мы получили этот подарок. Огромное спасибо. Очень акустика хорошая, удобно, очень светло и нам очень хорошо, очень приятно. Огромное спасибо. Харэаграфічныя залы таксама запатрабаваны. У малодшым ужо займаюцца навучэнцы пачатковых класаў, аточваюць майстэрства і развучваюць новыя рухі. У старэйшым зале рэпеціруюць вальс будучыя выпускнікі. Заняткі праходзяць штодня, гурткі дадатковай адукацыі будуць весці педагогі гімназіі і запрошаныя артысты з палаца творчасці Веткаўскага района. Разыначкай новай прасторы стануць майстар-класы ад заслужаных артыстаў Рэспублікі Беларусь, салістаў дзяржаўнага ансамбля, кіраўнікоў харэаграфічных і вакальных калектываў. Глазки серые. Мы с Евгением уже давно занимаемся, нам нравится очень. Разные движения учим, разные. Мы учимся с Евгенией Игоревной только 1-й год. Мы хотим стать в будущем балеринами. Для нас это в первую очередь радость и возможности, чтобы расти в любимом деле. Для нас это как хобби, и мы планируем в будущем участвовать на большой сцене, ездить на конкурсы. Я думаю, что в ближайшее время мы будем слышать достаточно громкие имена, громкие фамилии и победы, которые будут приносить в копилку Гомельской области гимназисты города Ветки и вообще учащиеся Ветковского района. Дети в восторге от данного здания. Почему? Потому что все новое, специальные помещения, которые звукопоглощают для детей, друг другу не будут мешать заниматься музыкой, заниматься хореографией. То есть это все только замечательно. У Беларусі увага музычнай галіне таксама ўдзяляецца нямала. Новыя комплексы, класы – усё для таго, каб юныя беларусы з ранняга дзяцінства маглі раскрыць свае таленты. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Падарожнічай і пазнавай. У Беларусі кастрычнік абвешчаны месяцам адукацыйнага турызму. Дарэчы, усяго ў Сінявокай налічваецца 13 відаў турызму. Што тычыцца адукацыйнага, то гэта выдатная магчымасць сумяшаць падарожжа з атрыманнем новых ведаў. І з 2023 года ён афіцыйна лічыцца самастойным. Варыянтаў адукацыйных маршрутаў шмат.
Партызанская крынічка, музей друку, карцінная галерэя імя Вашчанка і іншае. Але асаблівай папулярнасцю ў межах адукацыйнага турызму карыстаюцца ваенна-патрыятычныя маршруты. Толькі за 2025 год такія аб'екты наведалі каля 150 тысяч чалавек. Гэта ўражлівая лічба сведчыць пра жывы інтарэс да гісторыі, асабліва сярод моладзі. Образовательный туризм – это туризм, при котором люди, посещая тот или иное место, не обязательно географическое, они получают какие-то новые знания, какие-то компетенции. Например, по Гомельской области – это посещение наших военно-патриотических объектов, где наши школьники, и не только школьники, а и туристы приезжают и получают действительно знания истории. Сегодня все наши музеи, все наши мемориальные комплексы, все это открыто, это есть в открытом доступе, получить информацию, прийти. У Гомелі для пазнавальнага адпачынку створаны ўсе ўмовы. Працуюць дзесяткі музеяў, галерэй і гістарычных комплексаў. А тым, хто аддае перавагу адпачынку на прыродзе, варта падрыхтавацца да лістапада. Наступны месяц будзе абвешчаны месяцам паляўнічага турызму. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.